Калі вы пачынаеце лічыць сябе ахвярай, то вы хутчэй за ўсё на шляху да таго, каб стаць монстрам. Ведаеце, усе найгоршыя рэчы 20 стагоддзя, а таксама 21 чынілі людзі, якія перад тым або лічылі сябе ахвярай, або іхняя краіна была калісьці ахвярай. Класічны прыклад тут гэта Сербія. Ідзе ад 14 стагоддзя Сербія была пад уладай турак. Туркі яны, ведаеце, яны не былі добрымі гаспадарамі для сербаў. Калі Сербія набыла сваю незалежнасць у 19 стагоддзе, яна стала нічым не лепшая. Падчас балканскіх войнаў 1913 года сербскія войскі яны літаральна вынішчалі ўсё насельніцтва паўночнай Албаніі. Там шмат дзе не засталося ўвогуле жыхароў у вёсках у некаторых рэгіёнах. І дзесяцігоддзе літаральна перад балканскімі войнамі у Сербіі з усіх бакоў ішла на людзей прапаганда таго, што трэба адпомсціць за стагоддзе таго, што туркі з імі рабілі. Бок яны літаральна казалі, мы адпомсцім за бітву на косавым поле, якая была ў 14 стагоддзі. Сапраўднай гістарычнай крыўды яе ж не існуе. У вас з'яўляецца гістарычная крыўда толькі калі вы дзяўбеце ўсіх людзей вакол гэтай крыўдай увесь час з усіх бакоў. Але у людзей, якія жылі на тэрыторыі самой Сербіі ўжо на той момант, ведаеце, у іх асабістага досведу траўматычнага звязанага з туркамі у іх не было. Да таго ж яшчэ была такая распаўсюджаная гісторыя, што албанцы вось яны здзекуюцца з гэтых сербаў, якія жывуць на тэрыторыях Турцыі, і што іх вось трэба вельмі ўратаваць. Вось проста зараз. Натуральным чынам былі крыўды ў людзей, якія жылі на тэрыторыі Турцыі і сапраўды зазнавалі прыцяснення, і сапраўды там былі ўзаемныя этнічныя сутыкненні. Ну і ў выніку да балканскіх войнаў сербы прыходзяць гатовыя да таго, што яны ахвяры, яны помсцяць за сваё мінулае, яны ратуюць гэтых іншых сербаў, якія яшчэ не ведаюць, што яны сербы. І вось у выніку ім можна ўзяць і вынішчыць усю поўнач Албаніі, таму што там жа ўсё адно натуральным чынам жылі сербы, нават калі зараз там не сербы. І абсалютна такі ж вычварэнскі мікс прадаюць немцам пасля першай сусветнай вайны людзі, якія там прыходзяць да ўлады і ў выніку пачынаюць другую сусветную вайну.